слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Святло свеціць». Наша жыццё – гэта чарада гістарычных падзей. Я ўжо не такі, якім быў, і яшчэ не такі, якім буду. Так і біблейскія падзеі апісаны ў руху, ад маленькай да вялікай кропкі. Давайте прыгадаем. Христос абяцаны. Христос нарадзіўся. Христос памёр. Христос уваскрос. У воскресенне Ісуса Христа кульмінацыя нашай веры, асабістае свята. Калі гэта падзея не перагукваецца з нашым сэрцам, значыць, паўтарай, не паўтарай велікоднае прывітанне, усё гэта толькі рэлігійны рытуал. Перад галоўным святам усяго хрысціянскага свету мы прыгадваем гістарычныя падзеі, чысты чацвер і пакутную пятніцу, здраду і суд. Перажыванні Хрыста па дарозе ў Іерусалім на апошняй вячэры ў Гефсіманскім садзе былі не безгрунтоўныя. У пятніцу ён апынуўся на крыжы. Яго пакінулі вучні, яго абгаварылі святары, яму здрадзілі людзі, крычалі «Няхай будзе раскрыжаваны». Яго абсмяялі воіны, яго асудзілі ўлады, яго бичавалі і раскрыжавалі выканаўцы. Ісус Христос быў добрым чалавекам. А што адбываецца часцей за ўсё з добрымі людзьмі? Яны паміраюць не сваёй смерцю. Так здарылася і з Господам. Яго забілі. Хто ў гэтым браў удзел? Рэлігійныя ўлады. Яны павінныя былі ахоўваць справядлівасць, але дзейнічалі несправядліва. Светскія ўлады. Яны павінныя былі ахоўваць закон, але дзейнічалі незаконна. Выснова гучыць проста: недасканалыя людзі і недасканалыя законы. Наступіла ціхая субота. Усе засталіся ў супакоі па запаведзі. Здзяйсняць падарожжа ў суботу нават да магілы парушэнне закона. І тут наступіў вялікі дзень, нядзеля. Калі б Христос не ўваскрэс, тады ўсё было б дарэмна. Верыць і спадзявацца не мела б сэнсу. Пытанне жыцця пасля смерці так і не было б вырашана. І мы казалі б пра Ісуса як пра добрага чалавека толькі ў мінулым часе. Але Ён уваскрэс. Ён жывы, Ён побач. Давайте знойдзем адно слова, каб апісаць жыццё Ісуса. Давайте адным словам распавядзем пра тое, што здарылася ў тую самую нядзельную раніцу. Святло. Мы прачытаем некалькі вершаў, якія пакінуў евангеліст Ян, і пагаворым з вамі пра святло, якое свеціць. Першы тэкст. Ад Яна, 20 раздзел, першы верш. У першы ж дзень пасля суботы Марыя Магдалена прыходзіць раніцую, калі яшчэ было цёмна, да магілы і бачыць, што камень адвалены ад магілы. Марыя Магдаліна уначы на могілках. Было яшчэ цёмна. Хутчэй за ўсё, 4-я варта, дзесьці ад 3 да 6 гадзін раніцы. Ну і мястэчка яна выбрала. Цёмна, магіла, камень адвалены. Думаю пра гэта, і мурашкі па скуры бягуць. Магілы запячатвалі. Круглы каменьчык вагай у некалькі тон. Ён быў падобны на велічэзнае кола, сырнік, печанюшку. Ён зачыняў уваход у магілу сваёй вагай. Яго спускалі па адмысловым выманні ў зямлі, зверху ўніз і зачынялі труну. Жанчына не вырашылася ўвайсці. Калі яна прыбегла да апосталаў, то выкарыстоўвала дзеясловы ў множным ліку. Кудысьці знеслі цела, дзесьці паклалі. Па яе меркаванні дзейнічала нейкая група. Марыя вярнулася ў горад, а потым зноў адправілася да магілы. Увайшла ўнутр, яна двойчы пачула пытанне: «Чаму ты плачаш?»
13 і 15 вершы. Спачатку ад анёлаў, а потым ад Ісуса. Яна прыняла яго за садоўніка. Дык я ў шоку. Евангеліст Ян разумее, таму выкарыстоўвае такія словы, бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што ён мусіць уваскрэснуць з мёртвых. Яна, 20 раздзел, 9 верш. Нядаўна адзін знаёмы мне даслаў гісторыю з сэнсам. Гутарка Понція Пілата з Іосіфам з Арымафеі. «Іосіф, – пытае Пілат, – ты адзін з самых багатых людзей Юдэі. Ты аддаў вялікую частку свайго маёнтка на новую магілу для сябе і сваёй сям'і. І ты жадаеш аддаць яе гэтаму чалавеку Іісусу?» Іосіф адказаў: «Усяго толькі на выходныя». Канешне, сёння мы ведаем, што адбылося. А як адчувалі сябе вучні? Яны не ведалі з Пісання, што настаўнік павінен уваскрэснуць. Таму для іх, як і для Марыі, усё было цёмна і невядома. Як гэта падобна на жыццё многіх людзей, якія вакол нас. Марыя, вучні і мы шукаем жывога Хрыста. Другі тэкст. Яна, 1 раздзел, 4-5 вершы. У ім жыццё было, і жыццё было святлом для людзей. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Сябры, святло свеціць. Святло адлюстравана ў Пісанні. Святло пераломлена праз наша сэрца. Святло распаўсюджваецца праз наша жыццё. Нядаўна чытаў нататкі адной блогершы. Яна актыўна займаецца кветкамі ўжо 4 гады. І яна зразумела для сябе, што святло самае галоўнае, дарэчы, важней за вільготнасць і паліванне. Наша кватэра знаходзіцца на сонечным баку. Шмат святла, узімку цяпло, улетку горача, недахопы ўборкі на паверхні. Святло нашага Господа Ісуса Хрыста самае галоўнае. Ён быў крыніцай жыцця, і жыццё было святлом для людзей. Святло зяе ў цемры, і цемра яго паглынуць не змагла, напісаў Ян. Няхай жа святло свеціць. Першае, для мяне і вас. Мы з вамі клубок супярэчнасцяў. Мы вытканы з грахоўных жаданняў. Мы адна вялікая праблема. Ёй трэба вертыкальнае рашэнне. Дапамога толькі звыш. Христос рашэнне. Христос крыніца жыцця. Христос для майго царства цемры сапраўднае святло. Для адных ён адпраўная кропка. Трэба пакаянне, сапраўдная і радыкальная змена, метамарфоза. Гусеніца павінна ператварыцца ў матылька. Для другіх працяг шляху. Бог святло на зе маей, чытаем мы ў Бібліі. Магутны пражэктар для сэрца. Без яго я не ўяўляю сабе шляху. Няхай жа святло свеціць. Другое праз мяне для іншых. У дзеях мы чытаем: «І з вялікай сілай апосталы давалі сведчанне ў воскресення Господа Ісуса, і ласка вялікая была на ўсіх іх». Дзеі 4:33. У воскресення Хрыста вялікая сіла і вялікая ласка. У Евангелі ад Мацфея напісана: «Гэтак няхай святло ваша свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя справы і славілі Айца вашага, які ў небе». Гэтыя словы набылі адмысловы сэнс пасля уваскрэсення Хрыста. Свет Божы становіцца святлом нашым. Яго дабро становіцца дабром нашым. Тады ўсё гэта трансфармуецца ў Божую славу. Адзін мой знаёмы нядаўна ў сацыяльных сетках апублікаваў пытанне: «Калі б Ісус адказаў на вашы малітвы, якімі вы маліліся на мінулым тыдні, што б адбылося? Змяніўся б ваш унутраны свет ці свет вакол вас?» Менавіта дзякуючы уваскрэсенню Ісуса Хрыста наш эгаізм ператварыўся ў славу нашага Господа. Сябры, няхай Бог будзе жывым для мяне і ўваскрэсне для іншых праз мяне. Святло свеціць. Натуральнае святло свеціць, і гэта ад нас не залежыць. Святло ўваскрэсення свеціць, і гэта ад нас не залежыць. Мы з жонкай прачнуліся раніцай на Вялікдзень. Яна прывітала мяне: «Христос уваскрос».
Як адказаў я: дакладна, сапраўды ўваскрос. Але чым тая нядзеля адрознівалася ад іншых нядзельных дзён? Нічым. Кожная нядзеля нагадвае пра тое, што наш Господ жывы. Настане новая нядзеля, і зноў загучыць пропаведь. Святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Святло свеціць, а таму у мяне ёсць пытанне для кожнага. Ці свеціць яно для мяне? Ці свеціць яно праз мяне? Свет, светите ярче, не бойтесь тьмы, горите жарче. Вы миру свет, не только тем, кто свет не знает, светите всем. Вы освещайте пути вперед, вы растопите холодный лед, вы размягчите гранит сердец, вы всем скажите, кто ваш Отец. Пусть свет ваш будет во тьме маяк, пусть он разбудит гнетущий мрак, пусть людям счастье несет ваш свет, грозу ненастья средь бурь и бед. Вы прославляйте любовь Отца, так что внимали вам все сердца, так чтобы к свету от мрака шли, чтобы не теряли, а чтобы нашли. Но чтобы ярко всегда гореть, чтобы разгораться, а не слабеть, поддержку нужно вам от Отца, склоняйтесь чаще у ног Христа. Пусть свет ваш будет во тьме маяк, пусть он разбудит гнетущий мрак, пусть людям счастье несет ваш свет, грозу ненастья средь бурь и бед. Пусть свет ваш будет во тьме маяк, пусть он разбудит гнетущий мрак, пусть людям счастье несет ваш свет, грозу ненастья средь бурь и бед, грозу ненастья средь бурь и бед. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.